Смелы заяц. Казка. Аўтар Аркадзь Жураўлёў. Частка другая. Стаяў заяц перад лісіцай і глядзеў на яе. Паглядаў, за што б гэта ямчэй ухапіцца, каб нечакана напасці на ўяўнага ворага. Лісіца наўздзіў маўчала. Што ж тычыцца гаспадарчых яблынь, працягваў ён, не спрачаўся. Бывала, калі асіннік у наваколлі пастарэў і яго кара адубела, залазіў у чужы малады сад. І цяпер шкадую свайго ўчынку. Даўно марыў пра ўласны гарод, толькі незвычайны, і дзе б вы думалі? На чырвонай планеце. Вось там ужо дакладна ні крот, ні жывёліна якая не перарыюць градкі. Чуў бяляк, што тыя, хто набыў свой надзел на марсіянскім грунце, намнога дужэйшыя. Іх век нашмат даўжэйшы за сваіх суродзічаў зямлян. Гэта яго мары. Але зараз трэба думаць пра іншае. Думаць імгненна, каб у тактыцы не прагадаць. Збегчы ад рыжай, як у маладыя гады, справа непростая, але як для бывалага зайца зусім прыкра сарамлівая, нават зневажальная для гонару і прыстойнасці. І ў яго адразу загарэліся расчырванелыя вочы і выскачылі з усіх чатырох мягкіх лап вострыя кіпцюры. І як падскочыць вышэй за дрэвы, і як запішчыць, заверашчыць дзіцём, быццам шматдзетны бацька не можа ўтаймаваць сваіх немаўлят, усеўшыся на каўняры рыжай. Вось табе шэльма, зараз я наемся ўдосыць. Ай-яй-яй-яй! Заайкала, заенчала лісіца. Яна падумала, што заяц збіраецца адабраць у яе здабычу, не паспела выкінуць з зубоў маладую курыцу, што сцягнула з вясковага падворка, як смелы бяляк ужо калашмаціў яе па карку і актыўненька выхоўваў рыжую хітруху. Ён калаціў яе сваімі дужымі доўгімі заднімі лапамі так, што акрамя яго крыку па наваколлі разносіўся і той барабанны гул. Ён, той гул, быў такі моцны, што і лісы, і казулі, нават статак дзікоў, да слыху якіх даляцеў заячы голас, спыніліся на ўскрайку лесу. Хвалююцца, гатовыя кінуцца наўцёкі ад немінуемай згубы. Для іх крык зайца стаў сігналам перасцярогі ў прыродзе, бо так крычаць зайцы, калі небяспека зусім побач. Бойка распачалася не на жыццё, а на смерць. Лісіца, рыжая мятла, усё намервалася схапіць свайго ворага за доўгія вушы. Заяц жа выкручваўся як мог, але ўпарта працягваў барабаніць лапамі па рыжай галаве, спіне, так што яе некалі прыстойнае футра ператварылася ў падрапаную старую посцілку. Лісіца то пішчэла, то брахала па-сабачы, грабучы з-пад сябе снег ажно да ралі. Усё спрабавала выбрацца з-пад дужага і смелага зайца, але ўсё роўна яе намаганні былі дарэмнымі. Бяляк цэпка сядзеў на карку сваёй крыўдзіцельніцы і прывіваў пачцівасць да слабейшых і павагу да старэйшых. Лісіца не варушылася. Тут заяц давай рагатаць, давай со смеху качацца. Стрымаў сваё слова, перамог, даў рады драпежніцы. Лісіца, перапужаўшыся ад нечаканай тактыкі нападзення, трохі адышла і залемантавала на ўсё наваколле. Толькі не ад радасці, а ад адчаю, роспачы і ўласнай слабасці. Яна ляжала на спіне, быццам рыжа-чорна-карычневая невядомая істота, натужна стагнала, ледзь варушачы аблезлым і брыдкім хвастом, якім некалі хвалілася. Разгублена маўчала. Толькі і сілы засталося на незразумелае мармытанне. Вось палонніца паціху ўздымаецца, уся перапэцканая крывёю, спацелая, быццам яна не з зайцам змагалася, а пушчынскага зубра адолела. Да смерці напалоханая, пільна сочучы зялёнымі вачыма за кожным рухам свайго пераможцы. Здавалася, ад роспачнай крыўды яна павінна заверашчаць так, што ўсё жывое збяжыцца на яе паратунак. Але стомленая небарака толькі устала на ногі. Бы з радні маланцы ў адно імгненне, адкуль сілы ўзяліся, пайшла ў лагчыну, вынюхваючы свежыя слядочкі новай ахвяры. Над бярозай крылаў шум, мосціцца сарока і ўхваляе беляка за смелы учынак. А той і рады такой пахвале, папраўляе свой белы кажушок, пасміхаецца ў вусы. «Не трэба шкодзіць іншаму, і табе не нашкодзяць», — мовіў смелы зайка. «Шкодзіць не трэба, шкодзіць не трэба», — пратрашчала сарока і зляцела ўслед за лісіцай. А зайку беляку ўсё яшчэ не хапала прыгод. Ён ведаў, што акурат перад азярком была поплаўская нізіна, парослая маладым асіннікам з мноствам купінаў і вялікіх верасаў. Менавіта там часцяком любяць класціся ўзімку зайцы. «Не мне аднаму бегаць ад злых анчакоў ды паляўнічых стрэлаў», — казаў пра сябе заяц. «Трэба падказаць суродзічам шляхі адступлення, калі ўзняты ў той нізіне чужынец, куды б не пабег, але рана ці позна абавязкова пройдзе ў той пралескавы лаз. Свежым следам пойдзе, калі толькі сабакі яго не пачуюць. Трэба ветру пільнавацца, каб пад яго бегчы, а не з яго напрамкам. Іншым разам хоць пісьмовую параду для суродзічаў трэба насіць з сабой. Як некалі маладых зайчатаў ратаваў з канюшыны, якую вяскоўцы выкошвалі. Толькі па камандзе, арганізавана». Праз колькі хвілін з усходу ад азярка пачуўся залівісты брэх ганчакоў. Па голасе было чуваць, што яны ўзялі след зайца. Але, як это не дзіўна, на гэты раз, мінуўшы схованку, разважлівы і смелы заяц чужынец, але такі імклівы і няўлоўны звярок, пайшоў не на маладую просеку, а ў кладкі да зарослай кустоўем забалочанай паляны. Бег да лесу, пятляючы сляды. Адразу відаць, што звыклых лазаў не ведае, бяжыць, куды вочы глядзяць, думаў смелы заяц. Схаваўся пад густую разлапістую елку. Раптам побач шышка упала, напалохала чужынца асцярожніка. Але калі той убачыў побач смелага зайца, супакоіўся. Чуў пра яго сяброўскую вернасць. Падняў угару вочы, а калі разгледзеўся, што нікога там няма акрамя шышак, усміхнуўся, страсянуў ігліцу з галавы. Нечакана зверху штось зашавялілася, глуха кугукнуўшы. Адхінуўся заяц чужынец ад камля, зноў задраў угару галаву. А, вось хто хоча мяне напужаць. Сава. Не стаў спакушаць свой лёс, хаця гэтая драпежніца за святлом не палюе. Быстрыя ножкі, зыркія вочы зайца чужынца і адразу напрасткі у парослы маладым ельнікам пералесак. Зірк туды, а там дзікі злосна рохкаюць яны. Як убачыў іклы злыя, заяц чужынец лататы як даў, толькі пыл курыўся белы. Смелы зайка назіраў за чужынцам, але і сам стараўся быць абачлівым. Пачуўшы голас ганчакоў, нырнуў у гурбу. А зараз з-пад натапыранай у снезе елачкі выткнуўся. Паківаў, павадзіў вушамі, пачмыхаў і патрухаў з узлеску пад малы перакоп, дзе лозы ды асіннік. На жыр. Сарвецца асцярожны зайка са стромкага берага, сунецца па снезе старой закінутай сенажнай яміны, перакуліцца цераз галаву, не ўтрымаўшыся, замрэ, чакаючы страху, і яшчэ з большай асцярогай паскача пад рачныя лозы ля затокаў. Раптам з-пад зямлі снежны фонтан. Зайца хтось падкідвае ўгару. Сцёбае калючым і шорсткім, лупіць поўсць ажно са скурай. Вусатая мордачка зайца датыкаецца на штосьці чорнае, страшнае. Кінецца ён у бок, там другі жывы камяк. Скокне ўперад, зноўку. Лапоча беражніца, віхрыць, бы аднекуль знізу узнялася, ускруцілася мяцеліца. Звярок напалоханы. Ён шмыгае, як апантаны, назад, пад косыя балоты, у саснякі без аглядкі. Наперадзе яму галодная ноч. Цецюрукі не далі павячэраць. Смелы зайка спіць. І сніцца яму, быццам на чырвонай планеце цягае свежую моркву зялёнай касою. Моркву з марсіянскага грунту, са сваіх градак. І пасміхаецца ў свае белыя вусы. Казкі на слушна.